Спадарства глядзіць пока свабодна, Эліс Залеўскі, канал Навіны Бай. Падпісвайцеся, ставце будзільнік, каб не прапусціць наступныя выпускі. Побач са мной спадар Анатоль Лебедзька. Привітанне. Цяпер уже, як я так разумею, эксперт. Самы холодны, недавно ваш бачыў на Ютубе. Мы яшчэ не ліквідавалі цэнтр еўрапейскі дыялог у стадыі ліквідацыі. А, то яшчэ пакуль што цэнтр еўрапейскі дыялог. Спадар Владзімір Мацкевіч, таксама аналітык, метадолог, вядоўца. Не трэба прадстаўленняў. Канцэпцыя нашай сустрэчы такая, што мы дзелімся самым важным за тыдзень па навінам, па падзеям, па рэфлексіям. Спадар Владзімір, напрыклад, быў у адпачынку. Да, это галоўная падзея для мяне, я вярнуўся. Так, вы вярнуліся. Так, для мяне гэта была падзея, што вы вярнуліся ў Мінск, а не засталіся ў адпачынку. Як у вас, што вярнуліся вы сюды, пабывалі там? Якія думкі, як ашушчэнне? Ну, адносна сітуацыі нічога не змянілася ні ў краіне, ні ва мне ў гэтым сэнсе. І, канешне, ну, трохі сумнавата. З іншага боку, ведаеце, вось зараз якраз гэтыя дні, напярэдадні майго ад'езду, ішоў наезд на НДА розныя. Прычым НДА, якія ўсе мне знаёмыя, вось па нацыянальнай платформе і па мінуламу супрацоўніцтву. І амбівалентнае такое адчуванне, да? Вось у 12-13 годзе у мяне там былі канфлікты з гэтымі ж арганізацыямі. Яны абвінавачвалі мяне ў палітызацыі нацыянальнай платформы. Палітызацыя, ну, сапраўды, напэўна. Я памятаю, там ваш быў такі матылёк з чырвона-зялёным і бачыў. Не, это было раней, это было 2006 год, это пра другое было. Але вось гэта пазбяганне палітызацыі, нежаданне ўключацца ў, ну, скажам, вырашэнне прынцыповых праблемаў грамадства праз палітычную пазіцыю, заняцце палітычнай пазіцыі, мяне вельмі абурала ў гэтых НДА. Ну і сёння нават тыя, ну, ніяк не ўключаныя ў палітыку, нават не ўдзельнічаючы ў тэстах там мінулага года. Нават дэманстратыўна, да, адмаўляючы удзел. Іх сёння ліквідуюць, закрываюць, да, і так далей. І хочацца заўсёды спытацца, ну, людзі, вы ж кемлівыя, да, вы адукаваныя. Няўжо не зразумела, што палітыка, калі вы не лезеце, да, не чапаеце палітыку, палітыка вас не мінуе ніяк. Так, і все ж яны, мы любім цытаваць, так, што прыйшлі за мной, не было каму бараніць, так, тое ж самае. Таму тое, што не зрабіў Мацкевіч, зрабіў Александр Лукашэнка. Ну не зрабіў, я не зрабіў. Але я ж хацеў канструктыўна гэта зрабіць, да? А не так. Раз і... А не так. І, ну, я вельмі шкадую. Да, і вот нават розныя рэплікі тых, хто з'ехаў з НДАшнікаў, да, што, ну, і халера з ім, што нас зачынілі, бо зарэгістраваная форма, яна ж проста вымушала займацца бюракратычнымі рознымі справамі, да, забываючыся фактычна пра мэты, для чаго існуюць гэтыя НДА. Калі раней мы рабілі экспертны клуб Цэнтра еўрапейскі дыялог, ну, зараз я буду рабіць экспертны клуб Анатоля Лебедзькі. І мне не патрэбна для гэтага рэгістрацыя. Але разам з тым, канешне, была магчымасць рабіць нейкі пэўны мікст. Я мог пайсці, напрыклад, у IBB і атрымаць аўдыторыю афіцыйна, і людзі маглі прыйсці, это некае пытанне такой бяспекі, якое было, так? Зараз я проста пераходжу ў іншую плоскасць. У інтэрнэт выключна, але гэта не мяняе мэты, задачы, тэмы. Наадварот, я буду менш звяртацца да самацэнзуры, якая так ці інакш прысутніча, так, у сённяшніх умовах кожнага. Таму, я думаю, гэта не будзе нейкім тромбам, які спыніць развіццё. Яно вельмі хутка прыстасуецца да той сітуацыі, знойдзе нейкія новыя формы і будзе развіццё. Як ўжо неаднойчы гэта рабіла, пасля 99-го, 2003-го. Калегі, што ў нас яшчэ па падзеям? Ну, все чакалі сёння, што магчыма будзе агучаны нейкі графік, план з боку ўладаў па палітычнай восені. 9 жніўня трэба чакаць. Так, ну, пакуль што, праўда, я праглядзеў вось цягам усяго палітычнага крызіса выступы публічна Александра Лукашэнкі, і кожны з іх быў мінімальна інфарматыўны. Вось, я не ведаю, ці варта чакаць ад 9-га таксама
некой конкретики. Сёння ён заявіў, што не пазней за люты, як і звычайна ён это рабіў. Якія ў вас бачанні, разуменні сітуацыі, дзе мы цяпер знаходзімся, на якім этапе? Нават не хутчэй перспектыва можа ўладаў, калі ў вас ёсць думкі, а в прынцыпе, ці наш стан неяк мяняецца, ці мы закансерваваліся, вот, пакуль што прытаіліся? Ну вот першае, што я адразу напісаў, вярнуўшыся, это аналогію пра Сізіфа з камянём. Бо цягнем камень, да, а потым не дацягнуўшы і не падумаўшы, як яго замацаваць на вяршыні, мы атрымоўваем тое, што з Сізіфам. Ён скатваецца на ніз. І вось зараз адчуванне, што мы боўтаемся дзесьці на самым нізу, у яме, у пропасці. І камяні яшчэ вызваныя вось гэтым камнепадам, яшчэ цягнуцца, яшчэ б'юцца і так далей. Уладаў няма, ну, рэжымных уладаў, да, няма аніякіх дэбютных ідэяў выйсця з гэтай сітуацыі, куды яны загналі, заціснулі краіну, грамадства. І думаю, што вось гэта інерцыя іх рэпрэсіўных дзеянняў, яна вымушае іх не тое, што да эскалацыі, бо не ведаю, якая яшчэ можа быць эскалацыя, бо ім сёння яны лічаць, што ўсё дазволена. Але это не проста, што ўсё дазволена, а што ў іх няма адыходу ніякага. Да. Ну, тое, што яны нарабілі ўжо, да, не дае ім ніякіх спадзяванняў, ну, ні на што фактычна. Не, ну як, ну Москва можа прыкрыць. Ну, это толькі бегла, да, ну, збегчы ў Москву, калі там дойдзе да рашучых дзеянняў. Як з Януковічам, ці там Бакіевым, там ці з кімсьці яшчэ, бо тым, хто застанецца, Москва нічога тут гарантаваць не можа. Ну, мне бачыцца, это як пазіцыйнае супрацьстаянне. Вось акопы адных, акопы другіх. Першая сусветная хутчэй. Так, вот, так. І вот ніякіх вельмі такіх вельмі моцна актыўных дзеянняў тут не адбываецца. І тут якраз узрастае значэнне знешніх фактараў. Таму што ўнутры не хапае рэсурсаў, сілаў ні ў парэшткаў былой легітымнай улады, ні ў прыхільнікаў пераменаў, каб атрымаць рашучую перамогу. Хаця бы ў бітве, а не ў вайне. Так, так. Ну, нават для змены на кірунку, да, перахода на наступу, напрыклад. Знешне гэта выглядае, як быццам ёсць нейкі кантроль. Ну, людзі там не выходзяць з пратэснымі акцыямі на вуліцу, але, як я кажу, от я прайшоў там 100 метраў да гэтай студыі, і там два чалавекі мне сказалі, там жыве Беларусь, там так. Ну, яны нікуды не зніклі. Яны не стаяць там з плакатам, там Лукашэнка сыходзь, але гэты плакат у іх вось там у галаве. І ў іх няма ніякіх інструментаў, як туды залезці ў гэтую галаву, там выкінуць нейкія іх перакананні, іх бачанне сітуацыі і замяніць іх нічым новым. Вось тут тупік, таму ўзрастае уплыў знешніх фактараў. І мы, нягледзячы на тое, што ўвесь час самі як мантру паўтараем, што беларускае пытанне вырашаецца ў Беларусі, сіламі беларусаў, гэта застаецца стратэгічна абсалютна так, але вось каб паўплываць на гэтае супрацьстаянне акопнае, узрастае значэнне знешніх фактараў. І тое, што мы бачылі на гэтым тыдні, напрыклад, той жа візіт Ціхановскай у Амерыку, да яго было вельмі вялікая цікавасць. Цікавасць не толькі на ўзроўні экспертным, а людзі абмяркоўвалі гэта ў сваіх кватэрах. Я трапіў там у лазню і вот чую там, што людзі пра гэта гавораць, там, а ці сустрэнецца Ціхановская з Байдэнам. Гэта дайшло да курылак рабочых і так далей. Таму чаму? Таму што ёсць спадзяванне, што ўсё ж такі вот гэтая паездка нешта дасць, і ў гэтым супрацьстаянні мы атрымаем нейкія дадатковыя. Ну, вось, пераход, пра што вот кажа. Ён ёсць на псіхалагічным узроўні такі. А Лукашэнка А вось ўсё ж такі з дасведчанага пункту гледжання, да, з, як мы можам да гэтага паставіцца, ці дасць гэта штосьці. Бо сімвалічны, да, сімвалічны сэнс сустрэчы з Байдэнам, ён, канешне, вялікі, але дзейнасна і сутнасна, ну, наўрад ці гэта што дадаць. Ну, першае, калі мы гаворым пра кароткатэрміновую перспектыву, то псіхалагічна людзям
Гэта ў кайф, гэта плюс. І мне падаецца, што нам якраз не хапае такого калектыўнага псіхатэрапеўта. Бо ўвесь час, глядзіце, вот, людзі сядзяць, якія нічым абсалютна не займаюцца. Ён адчыняе стужку і чытае там: пасадзілі, зачынілі, закрылі, пабілі. І ўвесь час знаходзіцца 24 гадзіны ў гэтай інфармацыйнай ленце такой пахароннага бюро, значыць, ну гэта цяжка, гэта псіхалагічна цяжка. Таму людзям патрэбны пазітыўныя навіны. І вот тое, што мы атрымалі там з Вашынгтону, з Нью-Йорка, гэта такі пазітыўны эмацыйны ўсплеск. Ён не будзе даўгавечны. Я згодны з Анатолем. Ён будзе кароткатэрміновым. Але ён ёсць. Калі мы говорим про конкретные дзеянні, ну не ўсё было як бы, так скажам, у пакрокавай дасягальнасці. Многа, відаць, абмяркоўвалася за вот тым, што пайшло ў прэсу. Але магчымасці Амерыкі мы ведаем. Яны велічэзныя. Пачынаючы там ад ціску праз эканамічныя інструменты, я б не выключаў, што магчыма можа быць уключаны дыпламатычныя каналы і нешта можна прапанаваць і Лукашэнку. Адна справа, калі гэта нават прапановае Ціхановская, якая для іх ворог, так, гэта адна сітуацыя. А іншая справа, калі зараз нехта там пагрукаецца па нейкіх каналах і нешта будзе Лукашэнку прапанаваны. Ён, мне падаецца, што адбылося вот за гэты год самае галоўнае. Калі мы говорим пра нейкія транзіты ўлады для Лукашэнкі, для яго ёсць толькі адзін транзіт. Гэты транзіт, каб ён дажыў да 90 гадоў, каб яго на лафеце пушкі вывезлі і ў раён там пушку ўзялі там у музеі Вялікай Айчыннай вайны, прывезлі да вялікага такога саркафага, і вянок першы паставіў другі прэзідэнт Мікалай Лукашэнка да яго. Вот яго транзіт улады. Іншага не, для яго не можа быць. Але разам з тым, мне падаецца, вот гэты год, што адбылося самае галоўнае, у Лукашэнка ёсць зараз разуменне, што яго нема абсалютна ніякага шансу трапіць вось у гэтую мару, да? Так, ну это уже адбылося даўно. А гэта азначае, што ён з амерыканцамі, што можа для яго быць цікава? Гарантыя. Рэальнае пытанне гарантыі бяспекі. Так. Рускія яму не даюць такія гарантыі бяспекі. Але Амерыка – гэта месца прытулку шмат якіх дыктатараў, якія не дайшлі, ось як Кадафі ці Хусейн. Гэта прапанова Александра Горавіча? Ну, а чаму не? Это, канешне, брыдка. Дастаць потым з Амерыкі яго будзе вельмі цяжка, як Піначэта з Гіспаніі. Але калі такая прапанова будзе, то, напэўна, для яго это больш прывабна, чым Варонеж і Ростов. Сацыяпсіхалагічны партрэт, ведаючы Александра Григоровича, мне цяжка даць веры, што ён для яго захад арабскія эміраты. Да, гэта не там рэальна разуменне. Не, сям'я з сям'ёй прымаюць рашэнні і потым іх рэалізоўваюць. Там на ўзроўні вот мадэляў дзяржавабудаўніцтва для і грамадства понятная сітуацыя. Зноў жа вяртаемся да Святланы Ціхановскай, да яе місіі, ну так, кансалідацыя. Здарылася ў яе сёння яшчэ пасля гэтай паездкі яшчэ больш яе, як скажам, палітычная вага яе паднялася. Ну, акцыі так. Акцыі паднялася, безумоўна. І я думаю, што гэта зараз рэалізуецца ў Крамлі абавязкова. Я думаю, што гэта таксама пасыл, бо ёсць жа шмат розных груп. І мы ведаем, што там людзі з добрым патэнцыялам, але і з вялікімі амбіцыямі, і якія вот час ад часу зараз там заявляюць, што мы можам зрабіць гэта лепш. Вот гэта пасыл усім нам. Ось цяпер пра новыя штабы, там пра латушку, пра гэта ўсё. Абсалютна. Гэта, так скажам, мяккі ціск да такой кансалідацыі. Ну, на сённяшні дзень вы там паміж сабой можаце спрачацца, можаце змагацца, але ёсць адзін спікер, які выходзіць і агучвае. Раз, два, тры. Я магу не пагаджацца з нічым там, другім ці трэцім, так. Але мне вот эта канструкцыя, я лічу яе найбольш мэтазгоднай. Акцыі ж узраслі не толькі ў вачах там прыхільніку перамен, там электарата, назовем Ціхановскай, а менавіта ўнутры гэтай канкурэнцыі, которая завязалася апошнія месяцы паміж каардынацыйным саветам, латушкам, так, ну, там палітычнымі партыямі. Ну, это не апошнія месяцы, наадварот, апошнія месяцы это ўсё заглохла хутчэй, ну, на мой погляд. Так, магчыма, ну, просто да. Згубіла, так бы мовіць, нервы сітуацыі. Ну, цікавасць для людзей не ўнімаюць. А цяпер ўже, как бы, а цяпер ўже зразумела, всё, вот, как бы, ключ вручен, понятно каму, вот она можа ад імя всіх гаварыць. Ну, только тут не тарапіцеся, калі ласка, да? Я зараз пазнаёміўся з сырымі дадзенымі пакуль аднаго даследавання, яно не апрацаванае, таму
Я могу спасылаться только на такие речи. Класс, давайте. Да? Значит, сапраўды, Светлана Тихановская мая зараз голос, ось, ну, калі лічыць па рейтингах, там, узгадваннях, цитаваннях, там, і так далей, удвая вышэйшы за бліжэйшага там канкурэнты. А бліжэйшыя канкурэнты, яны, на жаль, ну, не канкурэнты, а, ну, в сэнсе, па гэтым рэйтынгу, да, яны все сядзяць. Далей там ідзець... І што, вышэй за Бабарыку нават? Так, так. Гэта, ну, самыя апошнія дадзеныя, да, па гэтым самым. Прычым, не проста вышэй, бо адрозненні, скажам, там, у першай дзесяткі 15, да, яны не так значны, не так вялікія, і далей уже ідзе ніжэй, а яна, ну, на палову апіражае, да. Але гэта адносна, скажам так, ну, супернікаў, да, вось па гэтым рэйтынгу. Але гэтай лічбы ўсё роўна недастаткова, каб яна ахапіла, ну, ўсё грамадства сваімі выказваннямі і сваімі прапановамі. І так яно было эмпірычна пацверджана. Памятайце, калі голас праводзіў апытанне, там у падтрымку перамоваў яе, да? Там 700 ці 800? 700. 750 ці 780 тысячаў, да? Гэта мала. Вось для такой, ну, сапраўды дасягнення часовага, на пэўны час адзінства, гэтага ўсё роўна мала. Ну, але ўсё роўна гэта рэсурс агромны. Ну, гэта і мала, і многа. І трэба працаваць на тое, каб яго павялічваць. Да? А глядзі, колькі людзей па-ранейшаму імкнуцца знаходзіць хібы ў Ціхановскай, там, у штабе, да, каб тапіць. Але так будзе заўсёды. Ну, нават з гэтым візітам у Амерыку, да? Ах, яна не сустрэлася з Пазняком, напрыклад. Там, ці там, это самае, з Івонкай Сурвілай. Ці там, ну, яшчэ нешта такое, да, это будуць рабіць. Фотакартка не такая, хвілін не столькі там, да, з Байденом. Ну, гэта будзе вечна. Але ж мы гаворым, вось ёсць тое, што з'яўляецца каменьчыкам, які пакаціўся і стварае ўражанне, што гэта ўсё там рух такі вялікі. Я думаю, 750 тысяч, канешне, так візуалізацыя можа быць і недастатковая, але разам з тым, калі мы робім папраўку на сённяшнюю сітуацыю, што, ну, многія пішуць, я вот там выйшаў з там Акрэсіна, і энная колькасць людзей ад мяне адпісаліся там. Я не думаю, што яны там памянялі свае погляды на сітуацію. Не, гэта звычайна можа быць проста знеслі это самае акаунт і всё. Ну, просто некаторыя на ўсякі выпадак не хочуць вось візуалізаваць сваю нейкую падтрымку, асабліва калі яны чуюць там, а там жонкі футбалістаў, яны ж бачыбэшніцы, і чым яны там займаюць, а мы за імі ўсе імі глядзім. Дарэчы, ён ж і сваімі выказваннямі фактычна прарэкламаваў, так? Атрымліваецца гэты бачыбэшнік. Я думаю, 750 тысяч, это ўсё ж такі пра тых, каго мы называем прыхільнікамі перамены, гэта некалькі мільёнаў. Это як так зрабіць, каб яны былі смелымі візуалізаваць сваю падтрымку, гэта ўжо іншае. Ну вось у вас я хацеў задаць пытанне, калегі, анансаваў яго, да, это пра рэсурс прыхільнікаў перамен, пра рэсурс у большыні грамадства. Я бы нават не хацеў бы зацыклівацца вось на толькі гэтым большыні грамадства, бо дапускаю, што шмат і з боку прыхільнікаў тых, хто галасаваў на выбарах там за дзеючага кіраўніка краіны. Все-таки так само это наше грамадство, и так само вот, уже справа аккурат в консолидации всех мочимых так, ресурсов человечьих, незалежно от их поглядов, какие есть на данный момент ресурсы. Потому что ранее, например, мы могли смело сказать, что у нас есть медиаресурсы, так, информационное покрытие и так далее. Теперь видят, что там, после месяца-двух вот этой разгрому медиа, я не ведаю, як там кажуць эксперты, значит, я ведаю, як эксперты больш аптымістычныя, там, як Серж Харитонаў, так, наша, который цяпер за мяжой знаходзіцца, што не, што там людзі будуць VPN, Telegram, я ўсё это не веру. І цяпер я бачу таксама, што інфармацыйнага парадка дня няма аднаго для ўсіх. Это толькі там 580 тысяч, это нават менш, чым 780 на голосе за Ціхановскую у Тутбая, да, там, умовна кажучи, это 60 там, тысяч на Шаніва толькі. То бок, які у нас ще вот тепер на дадзены момент ёсць ресурсы? Апроч вот этой памяти, натуральна, да, тое, што здарылася у мінулым годзе. Ну, давайте так, Лесь. У нас все ж таки, ну, каб корректно, да, говорить про гэта, ёсць потенциал. Протестный потенциал вельмі вялікі,
ён нават можа больше, чым напярэдадні там 20-го года. Тады ўжо адчувалася, да? Але патэнцыял трэба перавесці ў актуальны стан. Okay. І тады толькі ён становіцца ресурсам, да? Ну, это як там, не ведаю, нафта за палярным кругам, да? Вось яна ляжыць, а туды ні дарог, ні там інфраструктуры, да? І гэта патэнцыяльна багацце, а ресурсам не з'яўляецца. Так і тут, ведаеце, патэнцыял высокі. А каб ён стаў ресурсам, трэба мець інструменты, каб узяць гэта, да, прапанаваць нешта, каб, як толькі ён актывізуецца, накіраваць гэта на дасягненне сапраўдных мэтаў, а не расцярушваць надалей, да? Бо як капітал таксама, у адных руках капітал гэта тое, што потым прыносіць прыбытак і дае там добрыя вынікі, а для кагосьці гэта магчымасць прожигання жизни там, да, вось. Так і тут. Патэнцыял вельмі высокі, а ресурса мала. Ресурса мала, таму што ў нас няма доступу да шырокай аўдыторыі, больш шырокай, чым ангажаваная ўжо палітычна публіка там грамадзянскай супольнасці. У нас няма зараз ну, нармальных механізмаў фінансавых, напрыклад, каб забяспечваць там працу, офісы, там не ведаю сувязь, ну, там, так, і так далей. Так. У нас у свеце ёсць, напрыклад, уже криптоэкономіка, якую можна выкарыстоўваць для гэтых рэчаў, але мы тут уже сутыкаемся з недастатковасцю кваліфікацыі, ну, досведу там, так, і так далей. Да? Так што тут шмат тэхнічных пытанняў, якімі трэба ну, карыстацца, і трэба пра гэта кемліва думаць. А думаць амаль нема з кім, бо шмат людзей уцягнуты ў ідэалагічную трыскатню, там у сваркі, таракані, шмат бега. Людзей з'ехала і не да канца нам, і не тут, але не тут, то не да канца, як бы ты адчуваеш. Ведаеце, вот ведь момент, шмат, да? Шмат што за мяжы рабіць лягчэй. Але рабіць тое, што трэба, а не тое, што я ўмею. Там, скажам, умею хадзіць па вуліцах, ну, так, са сцягам, вось так, і так, хажу там, да, пратэстую. А можа быць, там твае прафесійныя некаторыя там здольнасці, да, можна было б выкарыстаць у мірных мэтах, ну, як кажуць. Я дапускаю, што з цягам часу это будзе ўсё-такі, все людзі, которые выехалі, как-то... Вот час, это зноў ресурс, да, да, ресурс, это зноў, ці маем мы такі час? Так. Ну, я думаю, што мы, як бы, грамадства тут, беларусы, маем всё роўна этого ресурса больш, чым дзеючыя кіраўнікі, которым акурат і трэба нейкія гаранты, нейкі шлях выхаду з гэтай сітуацыі, таму што час не на іх карысць, канешне. Ну, зараз это не зусім так. Вось, я тут, скажам, у Мінску, да, ці адчуваю я, што ў мяне больш ресурса там, чым у тых, хто там за мяжой. Бо ўсё ж такі, ну, пэўную бяспеку трэба блюсці, да? Пэўныя, ну, і нема вот той сітуацыі, дзе, скажам, я актуальна патрэбен быў бы, будучы тут у Мінску, да? Вось калі б яно было там і пачалося нешта, тады іншая справа. А так, ведаеце, перавага ад таго, што я ў Мінску, ну, да. Простой. Я, ну, тут такі не песіміст у гэтым пытанні. Ну, так, канешне, улады зрабілі пэўныя захады, каб зачысціць і інфармацыю, і інфармацыйную прастору, гэта зроблена. Але тут пытанне ў тым, а ці ёсць попыт на перамены, на змены? Ён застаецца высокім. Гэта значыць, што будзе і попыт, дзе атрымаць інфармацыю альтэрнатыўную. Чым больш мы бачым вось тых такіх выключна ідэалагічных там праграм на там беларускай тэлевізіі, на радыё, ну туды людзі не пойдуць за інфармацыяй. Яны будуць шукаць. Сёння, напрыклад, мы не можам, можа, па ўсіх пытаннях даць адказы. Заўтра яны з'явяцца. Галоўнае, каб быў попыт. Бо калі ёсць толькі магчымасці, вы і ты гэта можаш, і гэта можаш, і гэта можаш, а чалавек ляжыць на канапе, яго нічога не цікавіць. Вот гэта страшная сітуацыя. Я думаю, калі эканамічныя некія пытанні з'явяцца, то тады з'явіцца і попыт. Яны ёсць ужо, і да, яны ёсць. Да. Гэта азначае, што тут вельмі важна, каб адбылася пэўная спецыялізацыя. Бо вельмі важна, вот ресурс, які ёсць, каб ён быў правільна размеркаваны. А ў нас, калі будзе зыходзіць з таго, што там будуць выехалі за мяжу, у іх няма самацэнзуры і бяспека, і замест таго, каб прытрансляваць нейкія адзіныя пасланні, якія ёсць, на чым трэба сканцэнтравацца, а яны будуць высвятляць, хто лепшы. Маглі бы штабы працаваць якраз. Вот тут зараз якраз большая палітычная адказнасць вот на гэтыя палітычныя штабы, групы, якія ўзялі на сябе адказнасць за выпрацоўку.
Чамусьці вось гэты эканамізм, да, і эканамічныя спосабы ацэнкі сітуацыі, яны могуць быць і шкоднымі трохі, да, бо ну это цікава, як там курс долара, як там это самае рухаецца, што-небудзь такое і так далей. І вось можна пра гэта гаварыць гадзінамі, да? І людзі гэта слухаюць. Так, я вось тут проста патрапіў, ну, паслухаў тое, што мае калегі там зрабілі з гэтым праектам «Чацвёртая рэспубліка». Ну і там Змітер Крук, ну, распавядае пра эканамічныя чыннікі, там адукацыя, там IT-сфера і там далей. Ну і вось Крук пра гэта. Грунтоўны чалавек вельмі, да, вельмі разважлівы, вельмі грунтоўны і адказны. Самых высокіх спецыялістаў. Ну і я гляджу, колькі праглядзела гэты ролік. А YouTube же ж показывает, ну, выкидывает на эту же тему, там еще пропановы. Чалы. 100 разов больше. У Чалага 100 разов больше прогляду, чем у Крука. Да? Але Крук говорит конструктивные и докладные речи. А Чалы пригоже про это расповедает. Пригоже, але... Ну, так это ёсць частка одного, да? Процесса, з іншага боку. А, ну, я вот не ведаю. І мы можам, это вот расцярушванне патэнцыялу, да, яно адбываецца часам такім чынам, што ўсё ўходзіць у свісток той самы, як это пар, да, ну, калі... Ну, Чалы это... паслухаў Крюка і распавёў. Ну, не думаю. Ёсць популярызатары, а ёсць эканамісты. Ну, да, ёсць разные, розныя такія речы, да, а тэма нібыта яна клапоціць, да, а далей, ну, ці мы паглыбляемся ў тэму. І ставімся да яе ўважліва, ці мы проста вось, ну, бла-бла-бла это ператвараем. Ёсць проста цяжкія тэмы для ўспрыняцця. Я ведаю, у нас запускаеш нешта 1 плюс 1, там 2, і там і будзе тады пад 100 тысяч праглядаў, 50-100 тысяч. І толькі мы запускаем нешта пра канстытуцыю, пра канстытуцыйную рэформу, адразу там вот, будзе 5-10 тысяч людзей. Але гэта не азначае, што мы не мусім гаварыць пра канстытуцыйную рэформу. Ну, бо так. Гэта надзвычай важна, што ў нас за там 27 гадоў вот я бы на месцы шведа ўзбудзіў бы крымінальную справу в адносіне да тых людзей, якія давялі вось нацыю, дзяржаву з іх такім стаўленнем да канстытуцыі. Людзі абсалютна не ўспрымаюць гэта як нешта істотнае і важнае ў тваім жыцці. А калі паглядзець усе краіны, якія дабіліся нейкіх вынікаў, у іх усё так ці інакш выходзіць на сістэму, якая замацавана ў канстытуцыі, якая датычыць эканомікі, сацыяльнае жыцця і так далей. У іх абсалютна розныя стаўленні. Таму тут залежыць яшчэ ад таго, наколькі гэта тэма ў трэндзе, наколькі яна культывалася, развівалася, як то нешта неабходнае і цябе закранала. Таму, ну, гэта пытанне вельмі такое непростае. Такім чынам мы і канстытуцыю тады абмеркавалі. Няма тэкста, няма тэкста ў нас. Нет, я канстытуцыю Конституцию мы не обмерковали. Але нема текста. Я нема думаю, проект. Нет, есть проект. Проект Конституции Новой Беларуси. Я могу помыляться, але я думаю, что я навод более серьезно ставлюсь до пытания Конституции, чем Анатоль. Не глядячи на то, что он один там с провайдеру, промоутеру, да, распрацовки. Так, ну, ваша идея, я памятаю, это установчий сход. Ну, таму што я, да, таксама лічу, што канстытуцыя это галоўная рэч, якая да, якая ўсталёўвае сістэму на доўгі перыяд часу, на існаванне і сталенне краіны, грамадства там і так далей. Іншая справа, што это можа быць малая канстытуцыя пераходная, як было ў Польшчы. І тут, ну, Польшчы і тут я ўжо пачынаю вельмі, вельмі прынцыпова ставіцца да гэтых рэчаў. Няма ў нас часу. Мы згубілі час, і сёння ёсць такая ідэя. Мы, напрыклад, учора абмяркоўвалі там з спецыялістамі ў галіне канстытуцыйнага права, яны там з дзясятка сталіц і так далей. І там таксама гавораць. А от ёсць досвід там Паўночна-Афрыканскай Рэспублікі, зусім свежы. Ёсць Польша. Я говорю, прабачце, у нас, бачце, вот дзе гадзіннік. У нас зараз якраз можа быць унікальны шанец, калі вельмі высокая кансалідацыя за перамены, і калі мы уцягнем людзей у абмеркаванне праекта Канстытуцыі Новай Беларусі, і будзе адчуванне, што гэта іх дакумент, то ў нас ёсць шанец прыняць яго з вельмі высокай падтрымкай. Гэта значыць, што на некалькі, як мінімум, там 10 гадзяў мець дакумент, які будзе рэальна працаваць.
А вось малая конституция, праз прийде, наприклад, до влади Ціхановська, Бабарика, не ведаю, хто завгодно. Галочин, і коли ми говоримо, що 4 роки будемо писати, праз 4 роки у нас буде не таке консолідоване громадство. Воно буде праве, леве, за зелену економіку, за атомну, за заход. А ось тут я категорично не згодний, да, бо конституція – це не просто документ і текст. Гэта перформатыўны акт усталявання дзяржавы. Да? І без усталявання, без вялікай кансалідацыі нацыі на пытанне усталявання дзяржавы, да, ніякі дакумент не спрацуе. Ну, это паспорт дзяржавы. Канстытуцыя 94-го года пры ўсіх хібах, ну, не самы дрэнны дакумент. Не самы. Але хто яго прыняў? Ну, ты быў дэпутатам таго склікання, да? Перапалоханыя, разгубленыя депутаты там уже 12-го склікання, не совсем переполоханные, але там было іншое. Ну, трохи успокоились после 91-го года. Документ писали уже успокоившиеся коммунистичная большинство под Францевича, под ну, Кебича. И то, да, коллега, он написан конкретно под премьер-министра. Первый вариант все ж таки утримовывал. И национальные символы. Ну, хотя бы это там соль, там, и так далее. Это были две группы, да? Которые писали два проекта Конституции, потом они сошлись, и потом находили компромисс. Что меня полохает наибольше, да? Коли некая группа, анонимная, ну, она вот там с именами, да, выкине документ под назвой Конституция, да, и неким махлярским чином, и она будет принятая, это, навод коли она добро написанная, это великое злодейство. Потому что не было инициации глядите, зараз, при всем при тем, ну, уже тысячи поправок. Давайте оптимистичную думку по Конституции и завершаем, коллеги. Да. Я... А про Конституцию могу говорить вечно. Виновата. Тому давай тезис сам. А я веду, что чтобы они не подрихтовали, самое доброе, это будет переписано. После опошнего дискуссии, которую вы робили. Ну, я скажу, видать, головное, вот, сегодня не маешь разумения, вот, важкости, чему это потребно, як это закранает. И люди кажут, да не, это давайте мы про некий час. Давай, пускай он уйдет. Да, некоторые говорят, давайте вернемся до Конституции 94-го года. Я скажу наступное. Сегодня при этой системе, при этом политическом клане немагчыма вернуться до Конституции 94-го года. Так. И при этом клане, при этой системе немагчыма принять Конституцию новой Беларуси. Тому треба вирішати питання вот этого клана, як перша задача. А коли ми його і вирішили, то тоді, вибираючи поміж Конституцією 94-го года, яка була недосконала, яка все ж таки з минулого, 30 років скоро її буде, і тим, що зараз розпрацьована, то, звісно, нам потрібна Конституція нової Білорусі. Тут тільки питання, як уключить у гэтую працу як мага большую колькасць людзей. Я звяртаюся просто да людзей. Заходзьце на сайт Канстытуцыі. Да кожнага артыкула вы можаце сфармуляваць сваю ідэю і прапанову. Так гэта, так гэта не робіцца. Робіцца? Не, это, Анатолі, это ваша даўняя ідэя пра банк народнай мудрасці не працуе гэта працуе. Так. Працуе? Вось Мацкевіч яшчэ не зрабіў ні адной прапановы. Вот ён зробіць, так? И это будет вельми важно. Нет. Коллеги, у нас, как бы там ни было, имоверно референдум отбудется, еще неведомо коли, ти у 8, там, ти перед лютым. И до этого часу треба будет подрихтовать некую тактику, некое обгрунтование. Но это махчима, трохи иншее пытание. Да, это махчима. Референдум – это махлярство, и до этого треба одразу вот так и ставиться, да? Все, давайте тогда на этом закончим дискуссию нашу. Ну, але ставиться их до махлярства мы можем, але это не отказ на пытание. Что робить? Потому что это, конечно, Лукашенко запускает... Сыходячи из этого, да, распрацовывать свой отказ на это махлярство. Да. Это пытание, ну, докладно не до меня. Я думаю, что за это мусит нести вот персональную отказность там Светлана Тихановская и отношение, але треба формулировать этот отказ. И пожадано это сделать до 9 жнивня, 9 жнивня, когда аккурат ты будет ну, запланованный... с ресурс часу. Да, запланованная великая размова. Нас вельми обмежевано. Ну и одночасовая альтернатива была бы до речи. Дякую велике за размову, это пока свободно, глядите нас далей. Не веду, я завсёды свободен. Анатоль так само, как мне кажется, завсёды. Поприсядьте, коли ласка, я... Давайте.